Добрый вечер, сябры. Віншую вас за святом. Уявіце, сёння дзень паветраных шарыкаў. Ён павінен быць вельмі вясёлым. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі, салют, Буслік. Прывітанне, Рыся. Мурма, Буслік, ты зноў сумуеш. Што ты, Рыся? Наадварот, я радуюся. Нешта не бачна. Я толькі што павіншаваў усіх гледачоў з днём паветраных шарыкаў. Ого, сёння такое цудоўнае свята? Ага. Хто табе расказаў пра яго? Настаўніца на занятках. Яна нават падарыла ўсім па шарыку. Ох. Тады чаму ты ледзь не плачаш? Табе шарык трапіўся не таго колеру? Да таго, Рыся, таго. Майго любімага, сіняга. Мам, я нічога не разумею. І свята вясёлае, і шарык у цябе прыгожы. А ты як дажджавая хмара. Вось-вось праліешся дажджом. Рыся, уся справа менавіта ў тым, што шарыка ў мяне няма. А куды ён падзеўся? Хлопчыкі аднялі. Не, я яго упусціў. Ён уляцеў, Рмаў. Так, высока-высока. Я прасіў яго вярнуцца, а шарык толькі памахаў мне ніткай і знік. Ну не расстройвайся, Буслік. Можа, твой шарык палятае і вернецца. Не вернецца. Я ўпэўнены, ён спецыяльна ад мяне уляцеў, каб адшукаць іншага гаспадара, каго-небудзь больш вясёлага. Буслік, слухай, твая гісторыя з шарыкам мне кагосьці нагадвае. Няўжо недзе існуе такі ж недарэка, як я? Рмаў, я дакладна чытала ў нейкай кніжцы пра кагосьці з шарыкам. І гэты хтосьці таксама сумаваў. А потым сябры яго суцешылі. Дзякуй за спробу, Рыся, але ў цябе дакладна не атрымаецца мяне суцешыць. Што ж гэта была за кніжка? Я нядаўна яе чытала. Пра кніжкі ўсё ведае Коска. Дакладна! Ты малайчына, Буслік. Нам тэрмінова патрэбна кніжная дзяўчынка Коска. Косачка, ляці да нас! Як вавёрка спрытна лоўка, Коска, вашая сяброўка, скача ўсіх вас павітаць, а яшчэ параду даць! Добры вечар! О, прывітанне, Коска. Добрый вечар, Рмаў. Косачка, дапамажы. Калі ласка, што трэба зрабіць? Успомні, у якой кніжцы быў герой з паветраным шарыкам? Ну, такіх кніжак нямала. Але гэты герой быў сумны. А, тады, магчыма, я ведаю, каго вы маеце на ўвазе. У кнізе пра мішку Вінні-Пуха Пятачок нёс асляняці і аж шарык у падарунак на дзень нараджэння. Рмаў, дакладна. Але Пятачок так спяшаўся, што зваліўся на шарык, і той лопнуў. Правільна, Рыся. О, я таксама успомніў гэтую кніжку. Пятачок так расстроіўся. Але ўсё ж падарыў шарык асляняці. Але ўсё скончылася добра. Шарык выдатна змяшчаўся ў гаршчок, які прынёс Вінні-Пух імянінніку. Таму і А застаўся задаволены падарункамі. А чаму сёння вы ўспомнілі менавіта гэтую казку, якую, дарэчы, напісаў Алан Мілн? Бо ў мяне з раніцы таксама быў паветраны шарык. І ён лопнуў? Не, Буслік яго упусціў, і ён уляцеў. Ага. Так што моя гісторыя скончылася зусім не весела. Ты так лічыш, Буслік? А што, калі твая гісторыя яшчэ не скончылася? Мам, як гэта? Буслік, а якога колеру быў твой шарык? Майго любімага, сіняга. Я так і ведала. І твая гісторыя дакладна не скончылася. Вы проста не ведаеце яе працяг. Дык раскажы яго нам, Коска. Тады давайце пачнём спачатку. Буслік. Ну, я выйшаў на вуліцу з сінім шарыкам. І ён стаў цягнуцца ў неба, так? Ага. Быццам прасіў цябе: Буслік, адпусці мяне, калі ласка, так? Буслік, ты гэта чуў? Не-а.
Ну, просто шарик вельмі ціха гаварыў. А чаму ён хацеў уляцець? Як чаму? Ён жа быў сіні? Менавіта. Дык вось, гэты сіні шарик у небе павінен быў ператварыцца ў дажджавую хмарку. Рмаў, і што далей? А гэтая дажджавая хмарка павінна была паляцець у далёкую пустыню, туды, дзе усе-усе, і людзі, і звяры, і расліны, якія даўно чакалі дажджу. І мой шарик-хмарка павінен быў праліцца на іх дажджом? Менавіта, маленькі, каб усіх напаіць і падарыць усім радасць. І ён даляцеў, Коска? Вядома! Коска, а хто гэта смяецца? Ой, а гэта дзеткі, на якіх праліўся дожджык з шарыка хмаркі. І зараз у далёкай-далёкай пустыні сапраўднае свята. Якое ты ім падарыў, буслік? Ого! Значыць, я правільна зрабіў, што упусціў шарик? Яшчэ як правільна! Буслік, на ўсё, што з намі адбываецца, можна глядзець па-рознаму. Можна думаць пра шарык, якога ў цябе больш няма. А можна пра тое, што ў далёкай пустыні прайшоў доўгачаканы дожджык, Рмаў. Менавіта, рысечка! Ой, значыць, я дарэмна вам скардзіўся? Недарэмна. Па-першае, мы ўзгадалі цудоўную кніжку Алана Мілна. А па-другое, мы нашым гледачам расказалі цудоўную гісторыю, якая пачалася з таго, што ты упусціў шарик. Ой, дзяўчынкі, значыць, у нас атрымалася адзначыць дзень паветраных шарыкаў? Яшчэ як атрымалася! А зараз мы яшчэ і паглядзім каляровы, як паветраны шарик, мультфільм. А зараз, сябры, час мыць тварыкі, чысціць зубкі, І адпраўляцца ў ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі, Рмаў. глядзець рознакаляровыя, як паветраныя шарыкі, сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы.